Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run down. Still Snoop Dogg and D.R.A. Nah, nigga, guess who's back? Таня, вітаю вас на першым беларускім моўным стендап-канцэрце ў Вільні. Йоу, давайте паклопаем за. Гэта аб'яднанне беларускіх комікаў, якія па пэўных прычынах зразумелых апынуліся ў Польшы. Ну, пакуль што прыкладна чалавек 7-8 у нашым чаце знаходзіцца, але ўсё роўна у нас яшчэ ёсць такія людзі, якія набліжаныя да нашага праекта, гэта яшчэ там у запасе там 2-3 чалавекі, ну, у раёне 10 чалавек. Гэта пакуль што. А хто ўпершыню на стендапе ўвогуле? Пахлопайце. Пахлопайце. Так. Добра. Ну, калі ўпершыню, трэба вам растлумачыць некалькі правілаў. Правілаў у нас не вельмі шмат, але ўсё ж такі яны ёсць. І у адрозненне ад беларускіх законаў яны павінны працаваць. На пачатку мерапрыемства заўсёды пытаем людзей, адкуль яны. Ну, 80-90% гэта беларусы. Астатнія гэта в асноўным украінцы. Украінцы, так. Часам могуць недзе там дайсці рускія, але ўсё ж такі разумеем, што расіян у Польшы ўвогуле не так шмат. І узбекі да нас ходзяць перыядычна, такі стала. Адзін. Ну, гэта таксама комік, які выступае. Але ён праводзіць сяброў. І праводзіць сяброў. 10 сяброў. Так. Дарэчы, хто з Беларусі, пахлопайце? Так, давайте інакш. Ёсць людзі не з Беларусі. Вау! А скажыце, як вас завуць? Як? Марта и Юстас. Марта и Юстас. Ага. У меня мама из Орши. Мама из Орши. Окей. А вы кто по национальности? Ну, я тут родилась. А вы тут родились? У вас паспорт литовский? Литовский, да. Супер. Вы разумеете белорусскую мову? Уже, да. Мова, ну, некаторыя комікі, не ведаю, можна сказаць, што 50/50 зараз, бо і на рускай выступаем, і па-беларуску, але, ну, асабіста для сябе я прыняў рашэнне, што я буду ўсё ж такі старацца больш выступаць на беларускай мове. Вось, ну, і зараз тур, якім мы з Андрусём знаходзімся, гэта цалкам беларускамоўны. Ну, і ўвогуле, зараз, як я ўжо казаў, будзем запускаць свой YouTube-канал, ужо адзняты матэрыял для яго, адзняты канцэрт беларускамоўны. Ужо працуем над некаторымі іншымі фарматамі, там будзе не толькі стендап. Ну, будзем намагацца, каб большасць кантэнту, які будзе выходзіць на нашым канале, ён будзе беларускамоўным. Насамрэч, мы па-беларуску выступалі, перыядычна беларускамоўныя мерапрыемствы праходзілі ў Мінску. Ну, гэта было... Ну, гэта не зараз. 5 таму. Ну, не 5. Я там і на пачатку 20-го былі беларускамоўныя канцэрты. Вось. Перыядычна гэта было, вядома, гэта было не вельмі шмат. А зараз... Ну, заўсёды было выступаць на мове небяспечна крыху. Ну, так. Зараз у Мінску выступіць па-беларуску, гэта ўжо такое... Але в 18-м годзе чаму было небяспечна выступаць па-беларуску? У 18-м годзе мы па-руску не вельмі добра выступаем. Ведаеце, заўсёды перад выступам кажуць, не здымайце, схавайце тэлефоны. Мяне, калі ласка, здымайце, таму што заўсёды гэта кажуць, ніхто не здымае, я застаюся ноунеймом. Калі выступаеш на мове, такое цёплае пачуццё і думкі, што робіш нешта правільнае, што трэба было зрабіць ужо даўно, але, ну... Разумеем, што, магчыма, там нейкая аўдыторыя там расійская адваліцца ад гэтага, ці ўвогуле не дойдзе да гэтага кантэнту, але ну, глобальна, якая розніца. Наколькі разумею, там... Не толькі для аўдыторыі, гэта і таксама для нас. Але ёсць яшчэ украінскі рынок, бо там ні для кого не сакрэт, што там украінцы добра разумеюць беларускую мову, там
Трэба ім толькі там часам растлумачыць, што чыгунка гэта залізніца і все нормально там адбываецца. Ну, зараз такія часы, я па пэўных прычынах не магу павярнуцца ў Беларусь. Ведаеце, у адной з гэтых прычынаў нават ёсць прозвішча. Аднойчы прыйшлі два мужичка і сели, здымалі ўвесь выступ і паклалі... Яны былі ў кепках, і паклалі на стол папку з надпісам «Дело». Такі, ну, все зразумела. Мужики не паляцца. Кажу, што няма такіх тэмаў, над якімі нельга жартаваць, бо ўсё ж такі, калі жарт добры, ён будзе добра гучаць на любой мове і на любую тэму. Калі ён, вядома, не парушае ўжо нейкія такія ўжо, ну, відавочныя маральныя аспекты, як мне падаецца. Есть што дадаць? Не, я амаль не сказаў над Лукашенко. Але не, тут можна. Тут можна. Вялікі дякую вам. Можемо вдвох. Ще побачимося.